Здавен-даўна, от самого золку человечей цивилизации, голую, беззубую, бездапаможную істоту, которую чамусьці потым назвали человеком, в полном небяспекі и ворожасці свете ратавала одно – рацуха. Ну вось, да прыкладу, старажытны паляўнічы. Як бачыце, мала што змянілася за пару дзясяткаў тысяч гадоў. А вось адна з тых самых небяспек, якія падчэкваюць яго на кожным кроку, саблезубая, безлітасная. Дык вось, каб высачыць і ўпаліваць здабычу, а не самому трапіць каму-небудзь на вячэру, чалавек прыдумляе першы ў гісторыі механізм. Палка, вяроўка і яшчэ адна палка. Механізм надзейны, просты і капецкі эфектыўны. Всем прывітанне! Як вы, магчыма, здагадаліся, сёння будзем гаварыць пра першы механізм гісторыі чалавецтва, уласна, пра лук традыцыйны. То бок пра тую самую палку з вяроўкай, которую першую вынайшаў чалавек як сродак забеспячэння ўласнага выжывання ва ўмовах не дужа спрыяльных гэтаму. Чаму менавіта пра лукі? Таму што гэта тая самая цікавостка і тая самая экзотыка, которую цяпер можна здабыць ці набыць, проста прыйдучы да нас у краму, а не шукаючы па старонках в інтэрнэце чагосьці, пра што вы, магчыма, марылі з дзяцінства, але дзе ўзяць, дзе пабачыць, дзе панацягваць і дзе пакруціць у руках, ну, такого месца у вас не было. Цяпер яно ёсць. І, дарэчы, калі каго-небудзь хвалюе, куды падзелася котка, з ёй все добра, яна проста адышла паесці, ні на каго ніхто насамрэч не паляваў. Лукі бываюць розныя, але асноўныя две катэгорыі – гэта прямыя палкі з цецівой і рекурсіўныя, которые выгінаюцца на адваротны бок. В прынцыпе, гэта інструмент для метання, то бок ён дасылае снаряд як пружына з дапамогай двух элементаў – палка і цеціва. І ўсіх тых, хто все яшчэ з намі, каму цікавая тэма, вітаем на аглядзе лука традыцыйнага, простага, прямого, ён жа лонг. Часцей за ўсё лукі гэтага кшталту так і называюць – лонг-боу. Ну, як бачыце, з коткай все добра, вось яна прыйшла, крыху ускладніла нам жыццё, таму лук у мяне цяпер тут. Чаму менавіта гэты лук? Па-першае, ён зроблены вельмі прямымі рукамі. Ягоны аўтар гэта Віктор Калач, ён жа Glück Stone Spirit в інстаграме, вы можете его там знайсці. Гэта заснавальнік, напэўна, на сённяшні дзень мала не адзінай школы лучнай стрельбы ў Беларусі. Яна знаходзіцца ў Менску, і пры жаданні вы можете патрапіць туды на заняткі, калі жывеце асабліва ў гэтым горадзе. Гэты лук неубіваемы. Для того, каб его сломать, ну, я не ведаю, што трэба зрабіць. Ну, напэўна, колоць ім дровы, але гэта, напэўна, не дужа зручна. Сам Глюк кажа, зломіш, скажы мне як. Другая перавага гэтага лука – гэта ягоны кошт, таму што параўнальна з большасцю іншых лукаў гэты лук каштуе капейкі. І пры гэтым гэта все яшчэ лук, і гэта менавіта лук. Зроблены ён са шклапластыка, многія лічаць, што гэта матэрыял неадпаведны дадзенаму прадмету, но як практыка паказвае, все залежыць ад прымесны рук. Дадзеная цацка нацягам в 15 кг здольная пасылаць стрелу на прыцельную дальнасць каля 125 метраў. Мы самі стрелялі, праверена, стреляе, трапляе в мішень. Пасылае стрелу, дай Боже. Складаецца ён з палкі і вяроўкі. Вось такая вось яна палка, абмотаная скурай, дзе трэба. Вось яна такая вяроўка, абмотаная ніткамі. Таксама дзе трэба. Абмотаная ніткамі вось так не выпадкова. Гэтая абмотка дазваляе не растрёпвацца цеціве, хаця, в прынцыпе, конечно, можна лічыць і не абавязковай. Але яна значна спрашчае карыстанне, асабліва на сённяшні дзень. Плюс да ўсяго большая частка стрэл сучасных робіцца з хваставікамі, которые прекрасно сядаюць на гэтую веровачку, на гэтую аплётачку, і ў выніку вы можете трымаць стрэлу на цеціве, нават не прытрымліваючы яе пальцамі і рукамі. На рагах лука ёсць прапілы, на цеціве ёсць петелькі. Зразумела, што петелька апранаецца на прапіл, лук згінаецца і прыводзіцца ў працоўны стан. Адбываецца гэта прыкладна такім вось чынам. Мы чапляем ніжнюю петельку за ніжні прапіл, бярэмся за цеціву і за плечо лука, даем ему вот так вось правіснуць. Пасля чаго пераступаем адной нагой так, каб плечо ніжняе лука уперлось у другую ногу. Увага, ні ў якім разе не упирайте плечи лука в землю. А другую ногу ставим так, каб лук согнуть в сярэдзіне, в самой сярэдзіне.
Зручней за ўсё гэта рабіць праз бедро, то бок вы паварочваеце корпус цела вот таким вось чынам, згінаеце яго, і дастаткова лёгка вам будзе зачапіць і верхняй петелькай верхні рог. Ну і вось ён, працоўны стан вашего лука. Вось так вось ён выглядае. Прыгожа. Правда, хочется уже потрымаць в руках и хочется спустить пару-тройку стрел куды-небудзь, в ближайшего кого-небудзь, але так не рабіце. Зверніце увагу, у абсалютнай большасці лукаў ёсць розніца паміж верхам і нізам. На гэтых луках непасрэдна верх можна зразумець, што ёсць месца адмысловае для стрэлы. Цецева надзяваецца таксама так, каб вось гэты абмежавальнік, ён жа седло, знаходзіўся на ўзроўні, дзе стрэла, не пераблытайце. І верхняе плечо, як правіла, згінаецца мацней, чым ніжняе плечо. Гэта абумоўлена геаметрыяй, у розных сітуацыях, у розных сферах і ў розных луках гэта можа стаць адным з абавязковых атрыбутаў, але там, дзе згібаецца мацней, там плечо верхняе. Давайте крыху пра хват, то бок тое, як вы нацягваеце цеціву пальцамі, як вы спускаеце яе. Будем гаварыць пра сярэдземнаморскі хват, ён жа еўрапейскі хват, ён жа, напэўна, в нашай з вами сітуацыі на сённяшні дзень, без дадатковых элементаў кшталту кальца, найбольш бяспечным. У вас есть 3 пальца, паміж двумя верхнімі кладецца і злёгку прытрымліваецца стрела, третий палец просто контролить тетиву. Кисть максимально расслаблена при натягу, вы упираетесь левой рукой в лук и правой рукой, хутчэй нават не рукой, а больше лопатками, тягнете, то бок расталкиваете, нібыта расталкиваете двери лифта, спрабуйте адначасова працаваць в два бакі. При гэтым, калі у вас есть цель, калі у вас есть мишень, то ваша левая рука, калі вы правша, тая, которая трымае лук, тягнется в мишень, правая рука, которая натягивает лук, натягивает тетиву, тягнется с мишени, ніяк інакш. Да, дарэчы, тэхніка бяспекі пры працы з лукамі – гэта першае, пра што вам мусіць сказаць і пра што я абавязкова яшчэ скажу ў гэтым роліку. Ні ў якім разе не наводзьце лук, нават не натягнуты, на людзей, ні ў якім разе не страляйце вверх, не рабіце вось так вось, таму што куды упадзе стрела, а стрела упадзе куды-небудзь, і абавязкова вам незручнае месца. Вы не проста будзеце доўга шукаць, вы, магчыма, знойдзеце яе ў карку кого-нибудь са сваіх знаёмых ці абсалютна незнаёмых людзей. І ніколі не выхадзіце перед тым, хто страляе з лука, бо атрымаеце сабе стрэлу не абавязкова ў плечы. Гэта вельмі непрыемна. Самая распаўсюджаная характарыстыка лука – гэта сіла нацягу. Тое, што вот тут. Многие думают, что чем более, тем лепей. Насамрэч, хутчэй наоборот. Чем менее, тем лепей, потому что с луком, который вы легко можете натягнуть и трымаць хотя бы секунд 10 в натягнутым стане, вам працаваць будзе комфортно. С луком, который вы здольны толькі натянуть и отпустить тетиву одразу, вам будзе працаваць вельмі некомфортно. Пазбягайце таких лукаў и таких досведаў, прынамсі на першых парах. Згодна сучаснаму заканадаўству, холодной зброей можа лічыцца лук, сила натягу которого превышает 27 кг. Таму не шукайце лукі мацнейшыя за 25, большая частка лукадзелаў майстроў робяць іх менавіта ў гэтых рамках, у гэтых межах. Лукі, которые не доходзяць да вось гэтай планкі сілы натягу, лічацца згодна класіфікацыі предметам канструкцыйна падобным на зброю дзеля гаспадарчых, побытавых и забаўляльных мэтаў. Так что все луки, которые вы можете знайсці у нас, не з'яўляюцца холодной зброяй, можете гэтага не бояться. Другой важной характеристикой является сила вытягу. Не сила, а хутчэй адлегласць вытягу, то бок это адлегласць от плечей лука до тетивы у натягнутым стане. Часцей за ўсё гэтая адлегласць сраўняецца даўжыні стрел, калі яны грамотна падабраныя под ваш лук. Тут уже звяртайцеся да тых, хто вам паказвае, хто з вами працуе, хто вам лукі прадае. Таму што на занадта доўгую стрелу лук можа зламацца. Занадта кароткая стрела не дасць скарыстаць ягоныя магчымасці на поўніцу. И это две основные характеристики, которые характерны для луков. Частей за все на где-нибудь на самом луку у вас будут написаны какие-нибудь личбочки, там, например, 35/28. Это будет значить, что лук различный на 35 фунтов на даўжыні вытяга 28 дюймов. Натурально ж, кожны лук мае еще целый шэраг характеристик, але в дебри мы не полезем для того, каб не ускладнять вам жыццё. Про іх вам раскажуць ці пры набыцці лука, ці можете про іх пачытаць, ці мы раскажам зноў жа ў далейшых нашых відэа.
У многіх з вас, магчыма, па праглядзе вышэй паказанага ўзнікне лагічнае пытанне. Маўляў, все прекрасно, вельмі хочу, а дзе мне ўласна страляць? В этом плане могу даць асноўную рэкамендацыю. Калі вы страляеце на вольным паветры, то знаходзьце месца, дзе ёсць нейкі ўзгорак, у который будуць втыркацца стрэлы, каб вам не бегаць за імі за 50 на 70 метраў, бо ляцяць яны, як правіла, далёка, асабліва на першых парах, пакуль вы не трапляеце па мішэні. Другі варыянт, вы можете паставіць некалькі кардонных коробак у сябе ў калідоры і страляць па ім, але все-таки лепей на вольным паветры. Трэці варыянт, конечно, калі ёсць недзе у вас у горадзе секцыя лучнай стрэльбы, знайдзіце яе і там будзе вам все. Будзе інструктор, будуць і патрэбныя адлегласці і гэтак далей. В нашым с вами выпадку вы можете прыйсці до нас, звярнуцца, і мы сарганізуем с вами заняткі. Дарэчы, да кожнага лука у нас ідзе як мінімум некалькі гадзін індывідуальных і абсолютна бесплатных заняткаў, каб мы вам самі паказалі, навучылі, як гэтым карыстацца, і былі ўпэўнены в тым, што першы ваш выстрел падорыць вам прыемныя і станоўчыя эмоцыі, а не вымусіць пакінуць эту цацку дзе-небудзь на сцяне падалей ад сваіх і дзіцячых рук. Ну дык і што па выніку? Класна, недорага, неубіваема. Калі у вас калі-небудзь было жаданне пастраляць з лука, это той самы ваш варыянт. Могу раіць ад сваёй асобы, сам страляю вось непасрэдна з гэтага, цалкам ім задаволены, шмаляе ён, дай Божа, даўжэй, чым на вайсковае стрэльбішча, пры гэтым цалкам сабе в межах прыцэльнай сваёй дальнасці. Класная штука за невялікія грошы. І так, канешне, адно з найважнейшага, пра што мы натуральна забылі, таму што прыйшла котка. Стрэлы. Чым страляць? Напэўна, дужа паглыбляцца ў характарыстыкі стрэл у гэтым роліку мы не будзем. Каго вельмі цікавіць, мы запішам адмысловы, звяртайцеся, пішыце ў каментарах. У двух словах адно папярэдзім: не страляйце чым папала. Купляйце стрэлы у лукадзелаў, у стрэла-робаў ці ў нас. Ну і в прынцыпе стрэлы, як правіла, лічацца камплекты дюжынамі, паўдюжынамі, то бок 6-12 штук. Пажадана, каб стрэлы былі аднаго комплекта, таму што яны адрозніваюцца па жорсткасці, яны адрозніваюцца па сваёй форме, і калі вы будете страляць стрэламі з розных комплектаў, вы можете просто не разумець, чаму у вас одна полетела нормально, а другая полетела ўжо не так. Таму што для прыстрэлкі стрэлы мусяць быць аднолькавымі. На гэтым на сёння ўсё. Завітвайце до нас в соцсеткі, завітвайце до нас вживую, в офлайн, пішыце, званіце, пішыце каментары тут, ставце падабайкі. Будзем усім рады. До новых сустрэч. Всім да пабачення.